Ідзе дождж, але не сядзіцца ў хаце хлопчыку малому, як гаворыцца. Скапала цыбулю, гаспадар мой выкаціў шыбауру, за 2 секунды праехаўся вось тут, распрацаваў мне зямельку, і я ўпарадкавала свае хрызантэмы. Бачыце ўжо, ёсць вялізныя, ёсць крышачку меней, ось люблю імі займацца. Учора пасадзіла, сёння, бачыце, салдатікі стаяць. Не павяла нічога. Ну, пабачым, сёння 18 ліпеня, што будзе к восені. Ну, вось ужо белыя зацвілі, гэта раннія, вельмі такі сорт. Я спачатку не любіла іх, што рана цвітуць, а цяпер наадварот. Вось гэтыя, што адцвітаюць, я іх састрыгаю, і яны працягваюць цвісці аж да Новага года. А калі яшчэ ў гаршчочку занясеш у хату, то і на Божае нараджэнне можаш з гэтымі кветачкамі сустрэць.